З надыходам вясны актывізуюцца не толькі людзі, але і птушкі. І ўлада вядзе змаганне як з аднымі, так і з другімі. У глыбокім, з парку Перамогі, за колькі гадоў гракоў такі выгналі. І таму яго можна смела пераназваць у парк Перамогі над птушкамі. Чаго тут толькі не рабілі. І гнёзды зрызалі на дрэвах, і разам з дрэвамі, нават пажарнымі машынамі іх збівалі. Цяпер тут адзінак тэхнікі хіба больш, чым саміх дрэваў. І ў Мёрзкім парку на паўвыспе пастанавілі пазмагацца з гракамі, а заодно і з дрэвамі. Это вон для старушек хорошо, когда в лесу одни пеньки. Почему это? Почему это, бестолковый? На них сидеть можно. Сапраўды выглядае актуальна, бо колькасць моладзі ў мёрах зніжаецца. А гракі дзяцей не носяць, таму можна і знішчаць іх гнёзды. Прычым не толькі ў мёрах не любяць гракоў. Люди не любят за того, им здаецца, што яны выбіраюць усё на агародзе, што яны клубніку ядуць і што яны крычаць. Вот. Так я один чалавек, одна жанчына мне сказала, што кайсь я іх ніколі не чую, хоць яны там побач, дзе сквер, вот, і таму што яна другі чалавек. А гэта ўсё прынимаюць всех за варон. Усе птушкі і гаракі гэта вароны, галкі гэта вароны, і ўсё варанё, вароны, яны надаелі і ўсё. Не любяць гэтых птушак, а іх ж тут радзіма. Ад гэтага змагання цярпяць не толькі птушкі, але і дрэвы, бо не кожнае дрэва можа перажыць такое варварскае абразанне. Агалілі дрэва, паднялі вярхушкі кроны да аблок, каб як бы аблокі прыкрывалі. А гэта ствалы як сталбы. Обрезанные так клёны. Клёны же ты прыгажосць. Обрезали клёны, толькі торчаць сукі. Ну не любіць начальства гракоў. Збіраюцца на несанкцыянаваныя сходкі, крычаць нешта незразумелае на сваёй птушынай мове. А раптам якія экстрэмісцкія лозунгі. А яшчэ гадзяць на помнікі, на галовы мінакам, а ў нас гадзіць дазваляецца толькі начальству, людзям у мазгі. У мёрах з гракамі змагаюцца не толькі на паўвыспе, але і ў цэнтральным парку. Тут і начальства, і простыя людзі адзінадушныя. Трэба з імі змагацца. Мы спыталі ў мінакоў, ці падабаецца ім новы выгляд парку. Все подобается. Теперь можно спокойно пройти, так вокруг обходили, иначе на голову тут все капало. Ну, в смысле, птичек. Тут было очень много ворон, мешали своим голосом. Мне нравится. А фиг я знаю, по-моему, даже хуже. Кроны были. А так все, голые стволы. Я не задумывался про это. Меньше мусора. Когда лист падает. Вось яшчэ адна шкода ад дрэваў. Засмечваюць тэрыторыі апалым лісцем. Тут трэба мёрзкаму начальству глыбоцка павучыцца. Паставіць у парку дрэвы з пластыкавымі лістамі або наогул усталяваць жалезныя. І будзе прыгожа і практычна. Так выглядае зараз парк у мёрах. Можа, за лета ён і папрыгажэе. А зараз дрэвы ў выглядзе фалічных сімваляў нагадваюць адказ на пытанне, чаго чакаць у бліжэйшы час ад улады не толькі птушкам, але і людзям. Зміцер Лупач, Белсад.